Эй, прывітанне! Сёння мы аглядаем вось такі дыракол. Давайте паглядзім на яго. Галоўная фішка у яго такая, што тут ёсць, каб прабіваць штучкі, але з гэтай стараны под каждый диаметр ёсць свая дзірачка. І атрымліваецца, што ён заходзіць у гэту дзірачку. І гэта азначае, што вось гэтыя штучкі павінны тупіцца мала. Вось, таму што мы ні ва што іх не упіраем. Вось, у другіх дзіракорлах нешта падкладваем і бумс, бумс, бумс. І атрымліваецца, што вось гэта частка, яна снашваецца вельмі хутка. Першае, давайте праверым метал, з якіх зроблены вось гэты. Яго прочнасць. У нас есть, это можно проверить просто напильником. І вось гэта біта, гэта прыкладна 55 HRC. То есть яна крыху бярэцца вось гэтым напильником, але якую-то зрабіць рысачку глубокую немагчыма. То есть так, паглядзім вось гэтую штучку. Ой, ну таксама у нас абдзіраецца толькі крыху, крыху, крыху. То есть, магчыма, тут больш за 50 HRC, то есть гэта па Роквеллу сістэма. Так, далей. Калі нам нужно ніжнюю і верхнюю частку памяняць, то мы верхнюю частку выставляем, вось тут ёсць такі пазік роўны. І тады крыху далей выдвигаецца вось гэта штучка, і мы можем варочаць. Давайте поставим самое маленькое, гэта у нас так подписано. 2, 2.0. Выставляем вось гэта. Так, и убираем гэту штучку. Всё. Як яно працуе? Верхняя частка ва ўсіх прыкладна аднаго дыаметра, і яна направляецца дзірачкай. Таму заўсёды па цэнтру у нас будзе там, дзе ответная дзірачка, па цэнтру будзе, ну, дзе дзірачкі будуць саосны. Вось тут месца для шасцігранніка. Адкручваем вось тут і варочаем. Тут таксама падпісана. Нам патрэбна 2 міліметра. Каб паставіць саосна, можна выкарыстоўваць. Так, нешта не заходзіць. О, зашло. І закручваем вось тут. Проверка. О, вось гэта наогул плотненько заходзіць. Так, самое маленькое, напэўна, не цікава, таму мы поставим самое вялікае і будем тэставаць. Хотя давайте на маленьком. Так, першае, што мы возьмем, гэта простая бумага, 2 слоя. Зразумела, вельмі лёгка, края шыкоўныя. Не, давайте зробім вялікія дзірачкі. Самае вялікае гэта чатыры з паловай міліметра у гэтай штукі. Так, где тут? Ага. Выставляем. Так, чатыры з паловай, гэта вось гэта. Так, вось гэта крыху. Так, убираем. Далей гэту мы адкруцілі, тут выставляем, тут ось так робім і фіксуем. Всё. Чатыры з паловай. Максимум. А! Так, проверочка. Ну, зразумела, тут усё добра. 2, 4, 8, 16, 32, 32, ну давайте 32. О, цяжкавата, 32. Не, зламаць не хочу, 32 не хоча. Гэта у нас 16. 16 робіць даволі роўненька. Магчыма, 32 тоже зробіць, але нешта можа пагнуцца. Не будзем. Так, далей. Картон. Просто нейкі картон ад халадзільніка. Картон даволі лёгка. Так, далей, что у нас есть? Можна для падгатоўку, каб нешта. Так, тут у нас. Ой, ой, ой. Так. Ременная лента 0,5. Проверяем. Так, ну вось не до конца. Такая тонкая, довольно рыхлая. Далей другая ременная лента, больш толстая у мяне. То есть яна ўжо колькі тут, 1,5 міліметра. Праверым яе. О, цуд. Крыху валасінак ёсць, але зажигалачкай і все гэта уйдзе. Так, гэта ёсць. Далей скура. У меня не вельмі тоўстая, то есть яна 1,2 мм. Так. Ну, лёгка. Напэўна, некалькі міліметраў скуру праб'е. Ёсць. Так, далей что у нас есть? Паспрабуем пластик. Старая карта. О, лёгонько. Лёгонько, лёгонько. Толькі дастаецца потым цяжкавата, а прабіваецца лёгка. Ёсць. Далей. Джинса. Джинса у нас один. Один. Добра, крыху застаецца, ці не, да, крыху застаецца. Далей тут прыкладна тры слоя джинс. Ага, три лёгка. Давайте потестим. Так, это 2, 4, 8. 8 слоев. Не, 8 не хоча. 4. 4 даволі лёгка. То есть прыкладна слоёў, напэўна, 5-6 будзе рабіць. І далей ДВП ці ХДФ гэта. Ой, что тут збіваецца? 3, крыху менш за 3 мм. Глядзім мы, глядзім. Бэмс. Даволі роўненька і не складана. Ну, 4 мм ўжо, магчыма, будзе цяжкавата гэтай штукі. Вось. Напэўна, на ўсім пратэсцілі. Вось такая штучка, такая лейбла, цікавая прылада, каб делать дзірачкі. Всё, всім да пабачэння і пока.